Мінська, але вось зараз недакладна вынесла на мяч ад сваёй брамы. Трымаецца ён каля штрафной. Эбі дае перадачу і не выпускае Нёман мяч з паловы поля футбольнага клуба Мінск. Трэба яго перахапляць, а пакуль аут на карысць футбольнага клуба Нёман. Футбольного клуба Минск, вибачайся. Жуверату спрабавала адабраць, але нічога не здолела зрабіць. Эбі выносіць мяч моцна наперад. Пераходзіць мяч да Нёмана. Логінова. Логінова барацьбу. Згібаю уступае, выйграе гэтую барацьбу. Джульетта Нана спрабавала пракінуць на Логінову. Недакладна, але застаецца мяч у Нёмана. І адпускае далёка Нана мяч. Пасля перадачы перахоп ад Мінска. І цягне мяч наперад Мілана Сураўцава. Няма Настасі Пабегайла, каб ёй дапамагчы. Ёсць Ганна Сас, на якую ідзе перадача. Сас. Супраць яе две суперніцы. Адбіраюць мяч гродзенскія футбалісткі. Качан. Перадача. Сегодняшний матч обслуживает судейская бригада в следующем составе. Главный судья Павел Берецук, помощники судей Николай Прохоренко, Андрей Садловский, Виталий Иванов, инспектор матча Василий Калиновский. Команда гостей Зорка БДУ. Номер 1 вратарь команды Екатерина Камлюк. Номер 4 Дарья Иванчик. Номер 5 Кристина Киянка. Номер 6 Ильяна Мирошниченко. Номер 13 Алина Щерба. Номер 19 Полина Кирчиц. Номер 22 Диана Тропникова. Номер 23 Диана Бакун. Номер 75 Елизавета Болотянова. Номер 88 Мирослава Зубко. Номер 97 Яна Бенкевич. Запасные игроки. Номер 7 Диана Осмоловская. Номер 8 Ольга Капыша. Номер 10 Ксения Дубовик. Номер 14 Екатерина Чаюк. Номер 16 Лилия Жиголка. 21 номер Диана Шмаровская. 24 номер Виктория Крылова. Главный тренер команды Сергей Русецкий. Команда хозяев Динамо БГУ ФК. Номер 12 вратарь команды Наталья Мунтяну. Номер 5 Виктория Валюк. Номер 6 Уланя Дабда. Номер 7 Векнзана. Номер 14 Карина Альковик. Номер 15 капитан команды Анастасия Новикова. Номер 20 Виктория Казакевич. Номер 22 Анна Пилипенко. Номер 25 Лебоган Карамалеппе. Номер 88 Надежда Сиссе. Номер 99 Анастасия Линник. Запасные игроки. Номер 91 Екатерина Уласевич. Номер 4 Анастасия Шлапакова. Номер 10 Дарья Стешко. 11 номер Юлия Дуби. Номер 17 Кристина Тиховодова. Номер 18 Вита Николаенко. Номер 21 Анастасия Попова. Главный тренер команды Юрий Лебедев.
Добрый день, сябры! Мы рады вітаць вас на YouTube-канале Ассоциации Белорусская Федерация Футбола. Паўфінальны матч Дынамо БДУ-ФК, Зорка БДУ, Кубок Беларусі і ўжо праз колькі хвілін, ну а калі быць дакладным, то пасля дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь мы з вами распачнём гаворку пра гэтую гульню. Персонал команд. Просим встать для исполнения государственного гимна Республики Беларусь. Безумоўна, шкада, што на стадыён Дынамо Юні вось дасюль яшчэ не пускаюць заўзятараў. Ну, тым больш тады болей будзе ў нас аўдыторыі на YouTube-канале АБФФ. Ну і я думаю, што вось гэтыя склады каманд, якія вы бачыце зараз на сваіх гаджетах, на сваіх маніторах, яшчэ раз я, каментатар АБФФ Андрей Ільеня, вам у голас распавяду пра іх, агучу. Пачнём з сённяшніх намінальных гасцей каманды Зорка БДУ. У браме яе сёння пад першым нумарам Кацярына Камлюк. Абаронцы 4, справа налева хутчэй за ўсё 19-й Паліна Гіршыц, 13-й Аліна Шчэрба, 5-й Крысціна Кіянка, 4-й Дар'я Іванчык. У цэнтры поля нумар 6-й Ліяна Мірошнічэнка, я наш капітан, 75-й Лізавета Балацянова, ну і крыху вышэй, здаецца мне, 97-й Яна Бенкевіч. На флангах справа 88-й Міраслава Зубко, злева, я так мяркую, будзе дзейнічаць сёння па 23-м нумарам Діяна Бакум, ну і вяртаецца ў асноўны склад Діяна Тропнікава, у яе на спіне нумар 22. Ну і ўжо падрыхтаваліся каманды, в прынцыпе, каб гэтую гульню распачаць. Склад Дынамо БДУ-ФК у браме сёння з першых хвілін пад першым нумарам Наталія Мунцяну, 4-ка абаронцаў Вікторыя Казакевіч, 20-й, 6-й Вуланія Дабда, 15-й капітан Анастасія Новікова, нумар 7-й Нзана Фек-Калет. У цэнтры поля ніжні апорнік 88-й Надзеж Сісе, крыху вышэй справа Анастасія Ліннік, нумар 99, крыху больш улева прыцягнутая 22-й нумар Ганна Піліпенка. На флангах справа 14-й Карина Ольховік, злева 25-й Эстер Рамалепін, ну і Вікторыя Валюк, форвард. У яе на спіне нумар 5. Ну і судзейская брыгада, галоўны сёння на полі гамельчанін Павел Грыцук, ну таксама з гэтага Гомеля яго памочнікі Мікалай Прахаренка і Андрэй Садлоўскі, 4-й арбітр Віталій Іваноў і інспектор матча Васіль Каліноўскі. Я ваш каментатар Андрэй Ільеня, ўжо я паўтараюся. Што датычыцца стану, у якім абедзве дружыны падышлі, то, ў прынцыпе, у чэмпіянаце яны папярэднюю гульні свае правялі вельмі ўдала. Ну, увогуле, калі казаць пра Дынамо, то, канешне ж, без страт абсалютна каманда ідзе. Ну і ўзровень нашага першынства айчыннага, канешне ж, ну, дазваляе толькі рыхтавацца камандзе да Еўракубкаў. 5-0 вось тут на Дынамо Юні быў павержаны магілёўскі Днепр, і забітымі галамі адзначыліся там 5 футболістак розных, ну вось можна і назваць іх. Ганна Піліпенка, Вуланія Дабда, Анастасія Ліннік, Карина Ольховік. Ну, гэта ўсё галы былі праведзеныя ў першым тайме, ну і ўжо ў другім вось замацавала перавагу Дынамо Крысціна Ціхаводова. Што датычыцца Зоркі БДУ, яна на выездзе гуляла супраць зборнай Гомельскай вобласці, ну і, канешне ж, перамагла з лікам 8-0. 4 мячы на рахунку Діяны Бакум. Ось такі галявы покер.
Яна Бенкевич двойчы вызначылася, ну і па галу правялі Міраслава Зубко і Кацярына Чаюк. Бачым мы, што з першых хвілін завалодвае ініцыятывай, як можа быць інакш, Дынамо БДУФК, ну і хоча каманда сёння, в прынцыпе, ў ашчадным рэжыме, я думаю, згуляць і прыкласці да гэтай перамогі менавіта столькі сіл, колькі гэтага патрабуецца. Ну і скажам мы, што гэта супрацьстаянне будзе абмежавана адной сустрэчы. Менавіта вось сёння мы даведаемся, хто ж згуляе ў фінале Кубка Беларусі, які 7 жніўня пройдзе. Ну яшчэ месца пакуль не вызначана, пра гэта мы даведаемся пазней. Ну і цікава, што сустрэча, якая раней распачалася а 16 гадзіне ў Гародні, яна яшчэ не скончаная, і каманды будуць пасля вось 90 хвілін асноўнага часу і 2 таймаў па 15 вызначаць пераможцу ўжо ў серыі 11-метровых удараў. Вось учора гарадзенскі Нёман, так, мужчынскі здолеў перамогу здабыць у супрацьстаянні з крумкачамі. Ну а што датычыцца дзяўчат, ну вось у хуткім часе мы пра гэта даведаемся, ну і будзем сачыць. Безумоўна, цікава. Вось пасля ліку 0-6, які ў чэмпіянаце быў зафіксаваны, перамогу атрымалі гараджанкі. Вось сёння яны увогуле павінны былі саступаць у ліку, павінны былі даганяць, ну і зрабілі гэта намаганнямі Анастасіі Пабегайлай, але вось па хадзе гульні 2 чырвоныя карткі. Там арбітр футбалісткам прад'явіў Наталія Смыковіч і той самай Пабегайлай. Вось так у 9 яны будуць пенальці гэтыя прабіваць. Ну, можа быць, там і па другім коле трэба будзе выконваць удары з 11-метровай пазнакі. Давайте мы вернемся ўсё ж такі да нашай гульні. Бачым мы, што у атацы дынамаўкі знаходзяцца, і вось гэтыя улюбёныя іх перадачы з флангаў ідуць па паветры. Ужо там у разліку на футбалістак, якія могуць гуляць на другім паверсе. А гэта мы неаднаразова ўжо казалі, такія футбалісткі ёсць. Здавалося, зараз памылілася Леннік, але згуляла ўсё ж такі Ганна Піліпенка. Цікава, ось такі пучок валасы яна сёння сабрала, не з распушчанымі гуляе. Ну і вось будзе, пэўна, так крыху можа быць і нязручна яе на футбольным полі пазнаваць. Глядзім мы, як скарыстаецца гэтым аўтам Рамалепе. Укід на Валюк. Перад ёй Елизавета Балацянова. Ну і мяч тут Леннік, гадаванка Арцар БТУ. Супраць сваёй каманды яна сёння выступае. Ну і памылілася. Ну і што, тут Дар'я Іванчык так ужо хацела з футбалістку ў спіну штурхаць. Бачна, што з пазіцыі у нас саступае, але зараз яна з мячом і набірае хаду, набірае хуткасць. Ну і тут не дойдзе ўсё ж такі справа да вуглавога. Мяч там патрапіў у капітана Дынамо БДУФК. Ну і ўрэшце рэшт завалодалі ім гаспадарні сённяшняй сустрэчы. Ну вось усе мы чакаем таго часу, калі ўжо адчыніцца Дынамо БДУФК. Ўсё ж такі, ну, ўжо вельмі доўга рэканструкцыя ідзе, і ўсё адкладаецца гэтае самае ўрачыстае адкрыццё. Ну вось у хуткім часе, я думаю, мы ўжо зможам на трыбунах апынуцца, ну і паглядзець футбол у выкананні Дынамо жывую. Дар'я Іванчык з мячом у цэнтры поля. Зараз змяшчаецца крыху туды бліжэй да цэнтра, ну і гуляе на Міраславу Зубко. Ну і супраць яе правілы парушае ўсё ж такі Нзанафе Калет. Ну і нікуды, бачым, мы студэнткі зараз не спяшаюцца, і Балацянова будзе выконваць гэтыя штрафныя. Так, разгуляла яна з Крысцінай Кіянкай. Ну, бачым мы, што Балацянова ўсё ж такі ў цэнтры абароны дзейнічае, і трэба нам даведацца, на якой жа пазіцыі Аліна Шэрба. Ну, хутчэй за ўсё, вышэй яна павінна знаходзіцца. Давайте глядзець і прыглядацца. Так, ну на левым фланзе яна дзейнічае, а вышэй атрымліваецца Дар'я Іванчык. Вось такія перасоўванні футбалістак прадпрыняў Сергей Русецкі на гэтую гульню. Ну вось крышачку тут нязвыкла. В прынцыпе, то мае абсалютна рацыю галоўны трэнер
Я думаю, перед кожным соперником все ж таки абіраць менавіта тую фармацыю і тыя пазіцыі для сваіх футбалістак, на якіх яны сябе павінны, на яго думку, праявіць больш удала. Ну, будзем глядзець. Ужо мы бачылі, наколькі актыўная на левым фланзе Дар'я Іванчык, маладая футбалістка. Ну і, можа быць, у яе сёння атрымаецца здзівіць сваіх саперніц. Перадача на Рамалепе, каля вонкавай лініі яна тут мяч спыняе, перад ёй кіянка. Ну і Рамалепе тут памыляецца. Прапаноўвалася Бензана Фехкалет, але перадача на яе не пайшла. Ну і бачым мы Паліну Гірчыц. Яна тут у роздумах, на каго ж мяч увесці заўтра. Тропнікава сябе прапаноўвае. І Зубкова трапляе ў саперніцу. І зноў Гірчыц ўсё тую ж працэдуру зараз будзе праводзіць у жыццё. Мяч все ж таки тут даходзіць да Нзаны. Лінік, пас у цэнтр, Валюк. І грамотна гуляе зараз вельмі пісьменна Крысціна Кіянка, ставіць корпус. Валюк, таму з мячом Камлюк лёгка тут сустрэлася. Ну і хуценька ўвяла ў яго гульню на Дар'ю Іванчык. Будем казаць, што ў чвэрцьфінале ніякіх асаблівых праблем, ну, прынамсі, у Дынамо БДУФК не было. У Віцебску каманда 7-0 перайграла мясцовую каманду. Но што датычыцца паездкі ў Бабруйск Зоркі БДУ, то там, ну, крышачку, можа быць, на одну чвэртку склад каманды быў эксперыментальным. Ну, вот трэба адзначыць футбалістак, якія не так часта гуляюць, а вось тады у кубку ім месца на футбольным поле даў Сергей Русецкі. Это Смоловская, Алешченко, Шмаровская тады гулялі. Ну і 1-0 усяго толькі Зорка БДУ перамагла. На 10-й хвіліне Паліна Гірчыц рэалізавала 11-метровы. Ну і вось так вось лёсава не распарадзілася, што менавіта з Дынамо БДУФК Зорка гуляе вось сёння. Ну і цікавы таксама факт, што ў адной другой фінала ў мінулым розыгрышы кубкавым таксама гэтыя каманды сустракаліся. Ну і там усё таксама было цікава. Адзінае, што з двух гульняў той двубой складаўся. Ну і двойчы ўсё ж такі Дынамо БДУФК было мацней за саперніка. Ну і зараз гаспадаркі будуць вуглавы выконваць, і гэта стандартнае становішча можа тут прывесці да першай небяспекі браме Камлюк на падборы. Лінік і гуляе назад на Вікторыю Казакевіч. Ну і тая дыяганаль. Мяч зноў-такі ў штрафной апынаецца. Альховік яго прымае. Ну і гуляе на Рамалепе. Крос у штрафную. Там Валюк быў намер згуляць, але не здолела на гэтага зрабіць, не здолела сваю апекунку апярэдзіць. Ну і зноў-такі з мячом Вікторыя Казакевіч. Зрабіў я невялікую паузу, сябры. Ну тут мы зноў-такі бачым у атацы дынамавак. А пауза была прадыктавана тым, што трэба было ўсё ж такі паглядзець мне назад на манітор калегі. Ну і засведчыць, што ўсё ж такі фіналістам Кубка Беларусі першым становіцца футбольны клуб Мінск. Вось у серыі пенальці ўсё ж такі яны здолелі перамагчы у гарадзенскага Нёмана. Ну і такім чынам мы віншуем каманду Андрэя Пышніка. Вось так у дзевяцёх характар ўсё ж такі прадэманстраваўшы, яны пазмагаюцца за трафей. Вось цяпер галоўнае пытанне, з кім менавіта. Ну і сёння ў нас такі сталічны двубой. Ну і зноў-такі мы бачым Дар'ю Іванчык актыўна на сябе паводзіць. Ну і вось ужо ў другой сустрэчы запар менавіта ёй месца на футбольным полі адводзіць Сергей Русецкі, а ў запасе пакідае Вольгу Капшу, якая сябе вельмі добра праявіла ў
матчах з армянскімі аднагодкамі, якія праводзіла каманда да 19 гадоў. У нас у Мінску і ў другой сустрэчы вызначылася забітым мячом. Ну вось, зноў жа такі мы кажам пра прыярытэт галоўнага трэнера. Ён адказвае за вынікі, ён вызначае тых футбалістак, якія будуць гэты вынік здабываць. Ну, у Капышу, я думаю, мы ў другім тайме прынамсі павінны пабачыць. Першы вуглавы зарабляе каманда Зорка БДУ, ну і паглядзім, як ім распарадзіцца. Ля мяча Ліяна Мірошніченка, падача ў штрафную пляцоўку. Ну і там быў намер ўсё ж такі пераскокнуць і вышэй аказацца за ўсіх у Діяны Тропнікавай. Давайте яшчэ раз на паўторы мы паглядзім гэты момант. Ну і цяжка было ўсё ж такі там змагацца з Эстэр Рамалепе. Ну і пазіцыя, конечно, не вельмі была удала выбраная Тропнікавай. Ну і з мячом Мунцяну. Яна не трапіла ў заяўку перад гульнёй з Магілёўскім Дняпром. Ну, просто ось так вырашыў Юрый Малею. Зноў жа ёсць, пэўна, яго нейкія рэзоны для вось такіх дзеянняў. Ну і сёння вось з першых хвілін яна абараняе апошні рубеж дынамовак. І яе бэкапам сёння з'яўляецца Кацярына Уласевіч. Бачым мы палову поля Зоркі БДУ, і зараз яе футбалісткі думаюць аб тым, як ўсё ж такі абараніць сваю браму. Вуглавы выходзіць зараз Камлюк і памыляецца. Мяч там брамніцу пераляцеў. Добра, што вось падстрахавала яе партнёрка. Ну і вось так ужо ў нас 14 хвілін прайшло, і не сказаць, каб поўная перамага, такая 100% футбалістак у блакітна-белай форме. Дзесьці і такія, ну, намёкі, будзем казаць, на контрвыпады ёсць у студэнтак. Ну і ўжо мы бачылі ось хвіліну назад вуглавы, які там, ну, мог, в прынцыпе, ударам скончыцца. Новікава назад наперад на Казакевіч па фланзе. Ну і тая зноў жа вертыкальную перадачу робіць. Ольховік, удар. Ну і што тут зараз? Даравала, можна сказаць, свайму апаненту Эстэр Рамалепе. Здаецца, яна гэты удар наносіла. Ну і цяжка было ёй падладкавацца. Ўсё ж такі мяч крыху вышэй ляцеў. Не вельмі ёй было зручна прабіць. Ну і гульня працягваецца. Камлюк з кіянкай мяч тут разгулялі. І адразу страта, бачым мы. Надзеж Сісэ першая на мячы. Ольховік, Казакевіч. Ну і вось кажа Сергей Русецкі, добра вам чуваць таксама сябры, што вышэй трэба паднімацца, не так ціснуцца да сваіх валоданняў, больш смелымі быць футбалісткам. Ну, в прынцыпе, гэта слушна, таму што зноў жа па хадзе чэмпіянату бачым мы вось, што тыя каманды, якія менавіта так робяць, менавіта думаюць толькі пра абарону сваіх валоданняў, ну і вельмі нізка яны садзяцца, то, канешне, гэта не дае ім рады. Ну і што, тут добра гуляе зараз Яна Бенкевіч, і мяч там не дайшоў да Надзеж Сісэ. Балацянова гуляе наперад. Магла там Діяна Бакум вырвацца на аператыўны прастор. Вось каб туды за вушы цэнтральным абаронцам пайшла гэтая перадача. Ну, ўсё ж такі Тропнікава ніжэй дзейнічае, так з глыбіні больш кажуць у такіх выпадках. Ну і Діяна Бакум ужо на яе хуткасць разлічвае зараз Сергей Русецкі, а так вось Дынама выходзіць наперад і лёгка забівае галавой Карына Ольховік на 17-й хвіліне. Ну і проста у роспачы зараз крычыць Сергей Русецкі. Лёгка прайшла зараз Нзана Фехкалет Паліну Гіршыц. Ну і нацэльна згуляла, і там уже ніхто не змагаўся ў паветры з Карынай Ольховік.
Да, вось так добра ўсё пачыналася для студэнтак, але цяпер яны ўжо саступаюць у ліку. Ну і трэба камандзе, я думаю, працягваць тую гульню, якую яна прапанавала саперніку. Ну і вось першы у нас удар. Ён у створ не пайшоў ад Дзяны Тропнікавай, але тым не менш, вось адразу студэнткі паказваюць, што проста так здавацца яны не будуць сёння. Добрая атака. Мирослава Зубко ўжо зрабіла гэтую перадачу. Ну і Тропнікава, ну, мажліва, і магла там не ў адзін дотык гуляць, а падпрацаваць мяч ужо больш прыцэльна прабіць. Вось як гэтую падачу Нзанов Эхкалет зараз рабіла галявую на Карыну Ольховік. Іванчык змагаецца з Казакевіч. Ну і другая з футбалістак все ж таки гэтую барацьбу выйграла. Ну, хутка, вельмі хутка дынамаўкі, яны гэтым, в прынцыпе, і вызначаюцца сярод усіх каманд чэмпіяната. В прынцыпе, можа быць, таксама дзейнічае і футбольны клуб Мінск. Хутка, без мяча саперніка пакідае. Яшчэ адна падача была ў штрафную. Ну і Казакевіч першая на мячы. Да, ну вось так проста, вельмі проста дазваляць апаненту рабіць гэтыя падачы, і мяч там ужо па штрафной ходзіць. Ну, гэта вельмі і вельмі такі рэжым для саперніка Зорка БДУ стварае, ну, комфортны, лёгкі, амаль што курортны. І гэтага не трэба рабіць. Усё ж такі характар трэба дэманстраваць. Ну, вось гэта складана. Вы можаце парыраваць і так, але тут іншага проста не дадзена. Ну, яшчэ спёку давайце адзначым, якая зараз Беларусі, і штучнае пакрыццё гэта ну, дадатковая такая перадумова таго, што, ну, сёння больш складана будзе абедзвюм камандам. Ну, першую чаргу сыходзячы з класа, канешне ж, студэнткам. Ну, тут я так мяркую, не па правілах увялі дынамаўкі мяч з аўта, ён перайшоў к саперніку. Ну і тым жа адказвае зараз, амаль што тым, Зорка БДУ. Няўдала згуляла Лізавета Балацянова. Казакевіч наперад. Там Валюк. Ну і парушаюць правілы госці на гэтым самым штучным, вельмі гарачым газоне апынулася Эстер Вулане Дабда, да, конечно ж, яна гэта была. Ліннік. У адзін дотык гуляе Валюк, ну і памыляецца зараз. Ну і ёсць мажлівасць для добрага контрвыпада. Глядзіць, каму ж мяч можна адрасаваць. Ліяна Мірошніченка. Ну і робіць перадачу на Дзяну Тропнікаву. Да, ну і мы бачым па бегу нават ветэрана нашага футбола, што, ну, не ў лепшых яна кандыцыях. Толькі нядаўна аправілася яна ад пашкоджання. Ну і цяжка ёй, канешне, сёння дзейнічаць. Ну, пры ўсіх тых праблемах, якія вось пераследуюць каманду з пачатку чэмпіянату, канешне ж, проста вымушаная Тропнікава зараз выходзіць на футбольнае поле, ну і падтрымліваць сваю каманду вось у такім нялёгкім супрацьстаянні. Мякка кажучы, Бакум тут магла ўсё ж такі, яна, я думаю, калі б мяч добра апрацавала, удала адарвацца ад Новікавай, але гэта ўсё умоўны лад, і ў такім рэчышчы мы, канешне ж, не разважаем зараз. Ну, а дынамаўкі вядуць рэй. Нзанов Эхкалет. Вертыкальны пас робіць на Рамалепе. «14 забітых мячоў», калі мы кажам пра Карыну Ольховік, ёсць у гэтай футбалісткі ў чэмпіянаце. Ну і вось яна сёння атрымліваецца
яшчэ папомніла свой спіс дасягненняў, так бы мовіць, у гэтым сезоне. Вуглавы зараз мы паглядзім каля брамы Кацярыны Камлюк. Ну тут крыху не паразумеліся брамнікі і абаронца, таму вось так на роўным месцы, можна сказаць. Ну там павінна была, канешне ж, абаронца саступіць мяч брамніцы сваёй. А так вось стандартнае палажэнне. Гуляе рукамі Камлюк, Бенкевіч на Бакум, ну і тут Бакум за мяч ўсё ж такі не чапляецца. Ну вось не забівала-то у Віцебску у чвэрцьфінале Карына Альховік, таму атрымліваецца, што гэты мяч першы яе ў вось гэтым кубкавым розыгрышы. Ну і у нас пауза зараз у гульні наступае з той прычыны, што трэба футбалісткам папіць крыху вады. Ну і гэта такая спланаваная акцыя. Двойчы Надзеж Сісе, Анастасія Ліннік і Дар'я Сцяжко забівалі ў браму Віцебска. Ну і адным голам вызначылася Вікторыя Валюк. Ось так і 7 забілі яны. Ну і 24 траўня тая сустрэча адбылася. Ось як і супрацьстаянне паміж бабруйчанкай і зоркай БДУ. Бачым мы зараз трэнер брамнікаў Марыя Дашкоўская размаўляе з Кацярынай Камлюк. Ну, вопытная Марыя, канешне, шмат яна адгуляла і ў бабруйчанцы, і ў нацыянальную каманду раз-пораз вызывалася рознымі трэнерамі, таму, канешне, свой вопыт вельмі багаты яна можа ось калегам цяпер сваім больш маладым перадаваць. Ну, такім трэнерам у Дынама БДУФК з'яўляецца Александр Скакалін. Прайшла пауза на вадапой і гульню можна працягваць. Паліна Гірчыц. Хацела яна зараз гуляць на Тропнікаву, але гэтая перадача не прайшла. Тым не менш, мяч у студэнтак захоўваецца. Ось такі ружовы колер гетр і футболак, конечно, цікавы. Такая абсалютна жаночая афарбоўка формы у зоркі БДУ. Ну, сваіх ужо стандартных, звыклых блакітных цішотках і белых трусах гуляюць сёння дынамаўкі. Паліна Гірчыц. Зноў аут. Бенкевіч ёй тут дапамагае. Ну і мяч адабрала ў яе Анастасія Ліннік, Рамалепе. Валюк яе штурхае Балацянова, але рэфері не рэагуе на гэта ніяк. Ліннік, Сісе. Дзана. Бачым, мы мяняюцца на фланзе. Эстэр Рамалепе і Інзана Фэхкалет месцамі. Ну, гэта таксама не дзіўна. Так футбалісткі дзейнічаюць часта. А гэта удар ад Карыны Альховік у бліжні вугал. Ну і, канешне ж, Камлюк з ім спраўляецца. Тым не менш, усё гэта адбываецца зноў-такі ў межах прамавугольніка штрафной Камлюк. Ну і складана абараняцца. Бачым мы студэнткам. Усё ж такі клас саперніц ён не можам мы ўлічваць і не зважаць на яго. Ну і 1-0 пакуль што на 17-й хвіліне з перадачы Інзаны Фэхкалет вызначылася Карына Альховік. Спраўляюцца зараз студэнткі і пачынаюць са сваёй паловы.
Балацянова. Пінкевіч. Ёсць прастора, так, перад Янай ідзе яна наперад і гуляе на правы фланг, падтрымлівае атаку Паліна Геджыц, перадача на Тропнікаву, ну і вось усё такім жа чынам скончылася, як і ў мінулым моманце. Трэба гэтыя перадачы ўсё ж такі рабіць у ногі Дзяне Тропнікавай, ну, вельмі яна сёння, канешне, ну, як кажуць, цяжкая. Не шапляецца тут Ярослава Зубко. Ну і з гэтай перадачай Тропнікава не памылілася. Шчэрба. Ну і Мунцян у справе. Ёсць сёння ўжо Анастасія Шлапакова ў заяўцы каманды Юрыя Малеева. Тую сустрэчу з Магілёўскім Дняпром яна прапускала, было пашкоджанне, як я даведаўся сёння, ну і ўжо пра Мунцяну я казаў. Вось яна сёння гуляе, мінулы раз на апошнім рубяжы дзейнічала расіянка Уласевіч. Ну, што датычыцца зменаў, якія зрабіў вось у параўнанні з гульнёй супраць зборнай Гомельскай вобласці Сергей Русецкі, то замест Ліліі Жыголкі сёння на поле выйшла Аліна Шчэрба. Удар Карыны Альховік. Трэба было, канешне ж, тут рабіць лік 2-0, але зноў-такі ёсць пэўныя хібы тэхнічнага плану ў Карыны, так як следы яна тут не падладкавалася, ну і прабіла, ну, значна вышэй. Там мяч пайшоў уверх і ўжо за вонкавую лінію апусціўся. Камлюк разгуляла мяч з Алінай Шчэрбай. Забегла ў штрафную пляцоўку раней, чым гэта можна было рабіць Валюк, таму вось вырашыў рэферы ўсё ж такі даць свісток, ось і ён зрэагаваў на адмашку свайго памочніка. Ну і вось зноў-такі выхад з абароны не атрымліваецца ў студэнтак. Ліннік. Ну і прытрымала яе зараз Яна Пінкевіч. Штрафны удар мы зараз будзем глядзець на 30-й хвіліне. Ліннік вырашыла разгуляць з Рамалепія. Падача, ну і тут першая Кацярына Камлюк. Ну, я думаю, што не здарма зараз Сергей Русецкі заклікае не спяшацца Кацярыну Камлюк. Всё ж такі ось па такой спёцы, ну, вельмі складана дзейнічаць усім, ну і тым болей у штрафной пляцоўцы, калі ты знаходзішся пры абароне без мяча, гэта, ну, дадатковая складанасць. Зараз так вельмі прыгожа ў скачку нажніцамі магла прабіць Карына Альховік, але становішча па-за гульнёй, я так разумею, было зафіксавана. Таму свабодны удар выконвае зараз Камлюк. Прэсінг ад дынамавак. Ну і вымушаны яны правілы парушыць усё ж такі. Ну, ведаеце, няблага Зорка выглядае. Ну, настрой, канешне, на гэтую гульню адчуваецца. І канцэнтрацыя таксама, ну, неблагая. Адзінае, што, канешне, ёсць пэўныя, напэўна, пазіцыйныя ўсё ж такі хібы. Якімі карыстаецца сапернік. Ну, вы зараз мяч страціла ў простай сітуацыі Геджыц. Ну і добра, што падстрахавала яе зараз 15-й, 75-й, так, канешне ж, нумар Лізавета Балацянова. Эту перадачу перарвала, і мы станем сведкамі яшчэ аднаго удара з вугла поля.
Ліннік робіць падачу. Зноў небяспечна. Яшчэ адна спроба прабіць ад Піліпенкі. І зноў жа вуглавы ўжо з другога фланга. Занов Фехкалет. Ну, ось Ліннік справа, адпаведна, з іншага боку. Гэта будзе рабіць Занов Фехкалет. Левай ногой вельмі зручна зараз ёй выканаць корнер. Ну і там, конечно, цяжка з высокай Надеж Сісе змагацца. Яна ўрэшце-рэшт прабіла, але недакладна. Ну і зноў жа. Не спяшаецца Камлюк. Разгульвае яна мяч тут з Крысцінай Кіянкай. Ну і тая вось падключае да атакі Міраславу Зубко. Хутчэй, напэўна, не да атакі, а да выхаду з абароны, які зноў жа не атрымаўся. Карына Ольховіч мяч сыходзіць. Ну, крыху тут не хапіла поля, кажуць у такіх выпадках. Сісе барацьбу выйграла, але вось так крыху разгубілася. Ну, гэта не пашкодзіла ніяк камандзе. Ось зноў Сісе на лініі гуляе. Ну і тая задумвала перадачу на Анзану Фехкалета. Вось якасць, канешне, выканання гэтай самай перадачы. Ну, тут бачылі вы самі. Вельмі нізкая. Іванчык. Назад на Шчэрбу. Ну і зноў жа. Ось чым бліжэй у нас перапынак, тым усё адчувальна, ну, сілы страчваюцца. Іх не стае футбалісткам Зоркі БДУ. На сваёй палове поля, канешне, ім, ну, вось цяжка. Нават вось у бадай што такіх выпадках, калі, ну, проста трэба выйсці у другую траціну поля. Мірашніченка, Тропнікава. Бачым мы, наколькі даводзіцца нізка апускацца дзеянне. Зноў страта мяча студэнткамі. Ліннік падача, удар. Ну і ўсё зрабілі зараз дынамаўкі так, як і на 17-й хвіліне Ліннік зрабіла гэтую падачу. Ну і там лёгка было перайграць галкіпера Ганне Піліпенцы. 2-0 на 36-й хвіліне. Ну і яшчэ раз на паўторы вы можаце асалоду зараз атрымаць вось ад гэтай падачы. Ну і трапнага удара галавой Піліпенкі. Ну вось інтрыга ў нас жыла ў матчы, які ў гародні праходзіў вельмі доўга. Ну, сёння яна ўжо, у прынцыпе, сканала, можна і так сказаць. Не ведаю, што дазволіць студэнткам вярнуцца ў гульню. Вось пасля гэтых, ну, можа быць, 10-15 хвілін усё стала на свае месцы. Усё так атрымліваецца, як і ў чэмпіянаце. 7-0 у першым коле айчыннага першынства. Гэта удар ад Надеж Сісе. Дынамаўкі выйгралі на стадыёне па вуліцы Сямашкі. Тая гульня праходзіла. Ну і там ніякіх праблемаў не было, як вы можаце зразумець па ліку у чэмпіёнах краіны. Гірчыц не дайшла да мяча. Ну і Нзана укідвае яго на Вуланію Дабду. Дабда, дарэчы, таксама шмат падключаецца да стандартных палажэнняў і ўжо неаднаразова яна ў чэмпіянаце
забівала. Чатыры афрыканскія футбалісткі зараз з першых хвілін на футбольным полі у складзе чэмпіёна нашай краіны. Ну вось з'явілася інфармацыя про тое, што 3 расіянкі у хуткім часе папоўняць склад футбольнага клуба Мінск, які вось таксама да лігі чэмпіёнаў рыхтуецца. Ну вось адна з іх дакладна Брамнік. Прозвішчаў не ведаю па шчырасці. Ліга чэмпіёнаў набліжаецца. Ну і, канешне ж, каманды на гэта рэагуюць. А гэта вельмі прыгожы удар у адзін дотык ад Нзаны. 3-0, 38-я хвіліна. Ну і зараз мы дачакаемся паўтор. Глядзім, хто тут перадачу рабіў. Ліннік. Анастасія заўважыла сваю партнёрку. Ну там все ж таки згуляла Елизавета Балацянова головой. Ну, просто яна туды, можна сказаць, даслала мяч па пазіцыі Нзаны. Ну і тая ўжо ў адзін дотык, калі мяч там аб газон ударыўся, прабіла. Ну і Камлюк просто яго позіркам праводзіла ў сетку. 3-0. Тропникова назад. Киянка. Ну і зноў у справе Іванчык. Мы добрыя словы казалі на яе адрас. Ну вось пасля дэбютных хвілін матча вось яна таксама у ценю знаходзіцца, як і астатнія футбалісткі групы атакі студэнтак. Пра атаку яны ўжо нават і не думаюць. Зараз Нзана на лінік перарывае гэтую перадачу. Аліна Шчэрба. 40-я хвіліна ў нас, і можна сказаць пра тое, хто ў рэзерве каманд знаходзіцца. Діяна Смалоўская, Вольга Капша, Ксенія Дубовік, Кацярына Чаюк, Лілія Жыголка, Діяна Шмароўская і Вікторыя Крылова. Ну вось яна не пазначана як рэзервны брамнік, але мы ведаем пра яе функцыю ў гэтым сезоне. Катерина Уласевич, Анастасия Шлапакова, Дарья Стяжко, Юлия Дубень, Кристина Тиховодова, Вита Николаенко, Анастасия Попова. Это резервистки, по слухам якіх можа скарыстацца Юрый Малеев. Ну вось не так шмат згулялі Ольховік. Яшчэ адна з футбалістак, якія распачыналі гульню з Магілёўскім Дняпром. Ну вось крыху я тут скарджуся на сваю памяць. Адзінае, што пасля гульні ўжо гаварыў Юрый Малеев. Ну, калі вынік быў прадвызначаны 4 мячы, забілі яго дзяўчаты, можна было даць все ж таки паузу вось тым футбалісткам, якія за зборную гулялі ў таварыскіх сустрэчах. Углавы зараз мы паглядзелі, ну тут зноў жа пазіцыйны наступ дынамовак, пакуль што без удара. Рамалепе назад, Казакевич. Ну і пра сваіх цэнтральных абаронцаў вырашаюць гаспадаркі гэтую атаку праводзіць. Не пайшла Вікторыя Валюк на гэты пас ад Леннік. Ну і што, ўсё ж такі ў канцы першай паловы атрымаецца контрвыпад правесці фатальны для Дынама ў зоркі? Не. Балацянова на Бенкевич. Можна згуляць налево. Там Мірошніченко открывается. Но Бенкевич все ж таки правый фланг задзейнічае. Зубко. Перад ёй Нзана. Зубко перадачу робіць. Там одна толькі Новікова. Не паспела да сваёй партнёркі по камандзе Діана Тропнікова, не паспела да лініі гэтай перадачы. Ольховік на Ліннік.
Так, Ганна Піліпенка вось таксама была яна заменена у перапынку вось той гульні з Дняпром, вот, разам з Карынай Альховік. Люблю дакладнасць, таму вырашыў ўсё ж такі узнавіць гэтую інфармацыю ў памяці. Лінік. Не ведаю проста, што сёння будзе, ці таксама звернецца да замену перапынку Малеяў. Ну, вось ёсць Анастасія Шлапакова, можа быць, яна якраз такі тую ж Альховік і заменіць, ці не будзе спяшацца галоўны трэнер Дынама. Ну, мы пра гэта ўжо даведаемся пасля перапынка, а пакуль што Валюк тут напружвала Аліну Шчэрбу і вымусіла яе мяч за вонкавую лінію адправіць в углавы. Я ўжо не ведаю, можа быць, там, ну, пад дзесятак іх дынамаўкі сёння падавалі. То з аднаго, то з другога боку. Зараз Ліннік у цэнтры нашай увагі. Ну і мяч там у слупок брамы адляцеў, ну і Шчэрба яго зноў жа на вуглавы выбівае. Да, ну вось якая вялікая небяспека, якая пагроза ствараецца дынамаўкамі вось пасля гэтых стандартных палажэнняў. Яшчэ раз вашай увазе гэты вуглавы, ну, там Валюк не дацягнулася ўсё ж такі галавой. Ну а калі б больш выкруціла мяч, то і сухі ліст бы атрымаўся. Зноў Надзеж Сісе выскоквала. Ліннік, яшчэ адна падача і гуляе Балацянова. Ну, ўжо колькі тут? 3 запар вуглавыя будуць зараз блакітна-белыя падаваць. Ужо розыгрыш тут з боку Ліннікі Піліпенкі. Пад удар Піліпенка на Рамалепе. Тая мяч падпрацавала, прабіла, але вышэй брамы. Чакаем мы, колькі ўсё ж такі Павел Грыцук, да якога няма ніякіх пытанняў па гэтым першым тайме, дадасць да асноўнага часу. Камлюк не спяшаецца. 3-0 тут ужо спяшацца зноў жа няма як. Ну вось 4 мячы забілі дынамаўкі Дняпру. Ну вось абмежаваліся 3 сёння у першым тайме. Ну і яшчэ 1 мінуту каманды перагуляюць. Яна пайшла. Ліннік, перадача на Альховік. Ну, яна, канешне, тут схібіла. Будзем шчырымі. Удар у бліжні, на месцы Кацярына Камлюк, накрывае на мяч. Няблага. Пагадзіцеся, задумвала зараз Дзена Тропнікава, патыліцы яна перапраўляла мяч туды далей на Бакум. Ну, бачыце вы, чым тут усё скончылася. Казакевіч знаходзіцца на перадачы Валюк, тая апусцілася ніжэй і ўжо Валюк згуляла направа на Рамалепе. Пас назад, Казакевіч. Ліннік, ну і не парушае правілы па меркаванні Паўла Грыцука, Елізавета Балацянова на Анастасіі Ліннік. Ну і гучыць свісток на перапынак. Карына Альховік адкрыла лік на 17-й хвіліне пасля перадачы Нзаны Фехкалет. 2-0 зрабіла лік Ганна Піліпенка на 35-й хвіліне. Ёй асіставала Анастасія Ліннік. Ну і на 38-й ўсё тая ж Нзана забіла 3-й мяч у браму зоркі БДУ. Адпачнём зараз мы разам з камандамі. Ну і вернемся хвілін праз 12 на стадыён Дынама Юні.
Команде «Зорка БДУ» замена. Поле покидает Алина Щерба, игравшая под 15 номером. В игру вступила Лилия Жигулка, номер 16. Сябры, мы вяртаемся на стадыён Дынама Юні. Другі тайм паўфінальнага матча Кубка Беларусі сярод жаночых каманд. Дынама БДУ ФК Зорка БДУ 3-0 па выніках першай 45 хвілінкі. Карына Ольховік, Ганна Піліпенка і Інзана Фехкалет з забітымі мячамі вызначыліся. Ну і праведзеная Сергеем Русецкім адна замена ў перапынку. Замест Аліны Шэрбы на поле выйшла Лілія Жыголка. Вось так рокіроўка у цэнтры абароны адбылася ў нас. Ну і Павел Грыцук, Мікалай Прахоранка, Андрэй Садлоўскі. Гэта брыгада судзейская з Гомеля. Пра яе я вам зараз нагадваю. Інспектар матча Васіль Каліноўскі. Чацвёрты рэфері Віталь Іваноў, абодва яны з Мінска. Ну і Павел Грыцук дае першы свісток у другім тайме. Склады каманд: Зорка БДУ брамнік Кацярына Камлюк, далей Дар'я Іванчык, Крысціна Кіянка, Ліяна Мірашніченка, Аліна Шэрба гуляла ў першым тайме, яе замяніла Лілія Жыголка, Паліна Гіршыц, Діяна Тропнікава, Діяна Бакум, Елізавета Балацянова, Міраслава Зубко, Яна Бенкевіч. Галоўны трэнер Сергей Русецкі. Давайте паглядзім, чым гэтая атака Дынама закончыцца. Валюк з мячом у штрафной б'е, ну і па пазіцыі брамніка яна зараз прабівае. Выдатны момант, канешне, Вікторыя Валюк мела, каб зрабіць лік 4-0, але ім не скарысталася. Склад Дынама БДУ ФК ў браме: Наталя Мунцян, нумар 12, Вікторыя Валюк, ну, будзем, напэўна, без нумароў. Нас, бачыце вы, сябры, жаночая ліга з адной камерай паказваецца, таму, ну, не ведаю, ці варта нумары гэтыя агучваць па некалькі разоў. Вікторыя Валюк, Вуланія Дабда, Нзана Фехкалет, Карына Ольховік, Анастасія Новікова, Вікторыя Казакевіч, Ганна Піліпенка, Эстэр Рамалепі, Надзеж Сісэ і Анастасія Лінік. Юрый Малеў, галоўны трэнер Дынама. Новікова. На Дабду, ну і не адыходзіць ад сваёй гульні Дынама. Канешне ж, каманда хоча развіваць свой поспех і забіваць столькі, колькі увогуле можа атрымацца. Моманты ствараюцца з вельмі такой добрай рэгулярнасцю. Ну, вось, прынамсі, не вельмі задаволены галоўны трэнер рэалізацыяй гэтых самых ствараемых момантаў дзяўчатамі. Ну, можа быць, другі тайм зноў жа прынесе нам шмат галоў. Ну, вось адзін з іх мы зараз і бачым. Зана Фехкалет, дубль, 47-я хвіліна, 4-0. Ну і зноў жа, вельмі лёгка яна прайшла туды ў межы штрафной пляцоўкі, ніхто яе не сустракае. Ну і нешта такое мы падобнае бачылі ў выкананні прадстаўніц магілёўскага Дняпра. Таксама яны вельмі ўжо супакоіліся пасля там 2 забітых мячоў і так ужо не вельмі супраціўляліся, будзем так казаць. «4-0» на пачатку другой паловы становіцца лік. Ну і, калі шчыра, вельмі так страшна падумаць, чым тут усё можа закончыцца па выніках 90 хвілін. Ну, не ведаю, не трэба, канешне ж, студэнткам, зноў жа я паўтараю свае словы, якія казаў і падчас гульні з Дняпром, ну, развальвацца, так. Хаця, ну, складана з чэмпіёнам, безумоўна, гэта тое, ад чаго мы павінны адштурхоўвацца, вось калі назіраем, працуем на гульнях Дынама БДУ ФК. У 13-м туры 27 чэрвеня Дынама паедзе ў госці да гарадзенскага Нёмана. Ну, вось у першым коле ўсяго толькі 2-0 Дынама выйграла. Ну і гэтыя 2 мячы былі забітыя толькі ў другім тайме. І тады вельмі незадаволены быў дзеяннямі сваіх дзяўчат Юры Малеў. Но што датычыцца Зоркі БДУ, то, ну, яна будзе прымаць брэсцкае Дынама. Ну і, канешне, лёгка яго пройдзе, і чарговыя балы
набярэ у скарбонку. На 5-й пазіцыі ў чэмпіянаце зорка БДУ знаходзіцца 22 ачкі, на 4-й прыступцы той самы Днепр. На яго рахунку 24 балы. Ну і барацьба наперадзе тут уся. Падача, і вось так жа хацела прабіць у першым тайме. Мы памятаем, Карына Ольховік не атрымалася, но зараз хаця б па мячы патрапіла зараз Эстер Рамалепе. Ну, але да дакладнасці ў гэтым моманце было, канешне, далёка. Кіянка уводзіць мяч са свабоднага. Іванчык яго прымае, Мірошніченка. Ну і назад на Лілію Жыголку. Жоўтая картка Крысціне Кіянцы зараз прад'яўлена. За вось гэтае парушэнне правілаў, ну тут рызыкавала Крысціна ўвогуле прывесці пенальці ў сваю браму. Ну добра, што парушыла правілы па-за межамі штрафной пляцоўкі. Ну і зараз паўза наступае. Тут Павел Грыцук адмервае зараз адлегласць, на якую трэба адысці Міраславе Зубко. Удар, ну і 5-0. Ось так лёгка атрымліваецца вызначыцца Анастасіі Лінік. Ну давайте мы ўзгадаем тую сустрэчу першага кола на стадыёне Арсар БДУ. Тады вось у браму Вікторыі Крыловай вельмі прыгожы мяч забіла яна са штрафнога ў дальнюю дзевятку. Ну зараз, в прынцыпе, таксама нешта падобнае. У 9 я маю на ўвазе таксама. Ну, пазіцыя мяча, пазіцыя для удару была зусім іншай. Тым не менш, 52-я хвіліна, 51-я хвіліна робіцца шчаслівай для Лінік і лік 5-0. Ну і мы так вось, зноў жа разважаючы, ну можам думаць, што мы тут і болей за 7 галоў пабачым у нашым сённяшнім матчы. І да, паражэнне будзе для студэнтак балючае. Ну а зараз Лінік парушае правілы на Ліяне Мірошнічэнцы. Ну не варта было, канешне, вось так брудна гуляць. Добра, канешне ж, дзяўчаты адзін аднаго ведаюць. Ну, бывае такое, на футбольным полі тут ужо сяброўства адыходзіць на другі план. Рабіла зараз забеганне, да, мы заўважаем гэта Гірчыц, але мяч да яе не дайшоў ад Зубко. Тропнікава, Зубко. Можна аддаць на Мірошнічэнку, не, ўсё ж такі мяч даходзіць да Гірчыц, Тропнікава. Ну і што, дойдзе справа у нас да падачы. Перад Тропнікавай Нзана. Ну і парушае правілы Рамалепе. Взяла гульню на сябе Діяна, ну і цяпер ужо будзе добрая мажлівасць са штрафнога вызначыцца ў студэнтак. Можа быць, там і засмуціць яны Мунцяну, чаму бы не. Ну, хаця для удару не вельмі такое становішча, пазіцыя, будзем так казаць, не вельмі удалая, але левай ногой можна тут паспрабаваць Мірошнічэнцы. Чаму бы не? Давайце глядзець, што тут атрымаецца ў капітана зоркі БДУ. Ну і там падказвае сваім гульцам Сергей Русецкі. Ці можа гэта Юры Малею, не вельмі можна разлічыць удар, ну і не вельмі. Не вельмі ён атрымаўся, будзем так гаварыць. Тым не менш, застаецца мяч
за гасцямі стадыёна Дынама Юні. На гэты раз ужо вуглавы мы пабачым у выкананні Ільяны Мірошнічэнкі. Ёсць Бакум на ближнім слупку. А што тут? Мяч выраніла Мунцяну. Добра, што не дабіў яго ніхто. Ну а гэта спроба прабіць ад афрыканскай легіянеркі. Пабачыла яна, што крыху там рамалепе гэта была. Выйшла з брамы Камлюк, але не дабіла. Моцы тут гэтаму удару, конечно, безумоўна бы, кажам, не хапіла. Распачынае на сваёй палове Зорка Балацянова, і яна гуляе на Лілію Жыголку. Та мяч страчвае. Ольховік, Казакевіч, падача. Там нікога, там толькі Крысціна Кіянка. Ну, на падборы трэба быць студэнткам першымі. Канешне, тут ужо справа гонару. Проста не... Вось зусім не спыняцца. Ну і... Больш прапускаць, канешне, ну, не варта. Тут ужо, я кажу яшчэ раз, паўтараюся, справа гонару, ну... Два мячы так вельмі хутка у другой палове прапусцілі. Зараз вуглавы будзе. Таму зноў жа вельмі уважлівай трэба быць і Камлюк, ды і ўсім дзяўчатам. Падача. Ну і на вынас проста зараз гуляе Лілія Жыголка. Ліннік. Вуланія Дабда. Анастасія Новікова. І зноў жа тут камбінуюць у цэнтры поля футбалісткі Дынама. Мяч да Ліннік даходзіць. Рамалепе. Падача яшчэ адна. Памыляецца, здалося, Іванчык. Ну тут нармальна ўсё добра заканчваецца для студэнтак. Рыхтуе яшчэ адну сваю падачу Рамалепе. Ну і вырашыла яна зноў жа пра сваіх абаронцаў. Можа быць, зараз і зменіць фланг Дынама, да? Новікова на Казакевіч. У цэнтры поля нікога, таму перадача ідзе на Асісе. Піліпенка. Ну і Піліпенка можа прабіць. Не, зараз яна не робіць гэтага. Ну і мяч да Камлюк даходзіць. 57-ма хвіліна, 5-0. Нічога ў нас ось у параўнанні з першай паловай не змяняецца. Кіянка. Бакум. Ну, праз зубкоў ўжо так проста не прайсці. Ольховік. Забяганне робіць Казакевіч. Ольховік праз паўзу ёй перадачу робіць. Падача ад Новікавай. Ну і гэта зноў жа залічым у удары, але не ў небяспечныя. І замена, я так разумею, зараз будзе першая, нават не першая, а 3 запар ад Юрыя Малеева. Анастасія Шлапакова, Крысціна Ціхаводава і Віта Нікалаенка зараз выйдуць на футбольнае поле. Вместо Анастасии Линник, игравшей под 99-м номером, в игру вступает Кристина Тиховодова, номер 17. Карина Ольховік, Анастасія Ліннік і Ганна Піліпенка. Ну вось так вырашае. Зноў жа не адыходзіць ад свайго плана Юрый Малеев. Тыя гульцы, якія забяспечваюць яму вынік, цяпер ужо могуць у распранальню адправіцца, ну і прыняць душ, увогуле, ну, пачаць, пэўна, святкаваць выхад у фінал, які, нагадаю, 7 жніўня адбудзецца. Ну і Дынама будзе супернічаць з Мінскам
Нічога дзіўнага, я думаю, што ну калі б ўсё ж такі лёсаванне такім чынам у нас прайшло, што вось менавіта на паўфінальнай стадыі каманды Дынама БТУФК і Мінск сышліся, гэта, канешне, ну нікога б не ўразіла і былі б мы незадаволеныя. А так, в прынцыпе, вось гэтая тытульная сустрэча паміж лепшымі камандамі нашага чэмпіянату і адбудзецца. Яшчэ адна замена будзе, ну не ў гэтай паўзе. Новикова. Нзана, ну і гуляе на Вуланію Дабду. Роўна гадзіну каманды правялі на футбольным полі. Нічога ў зоркі не атрымліваецца. Ну, давайте будзем праўдзіва казаць. Николаенко, Валюк, Шлапакова, свежая. І перад ёй Іванчык. Все ж таки трэба замену правесці. Давайте будзем глядзець. Па-першае, адзначым, што ў складзе зоркі яна адбываецца. Замест Яны Пенкевіч на футбольнае поле выходзіць Вольга Капыша пад 8-м нумарам. Яшчэ адзін фол, і вось якраз зараз па нагах і атрымала Вольга Капыша. Дар'я Іванчык гуляе на Балацянаву. Капыша ў дзеянні. Мы ад яе чакаем, канешне ж, выніковасці. Чакаем ад яе хуткасці. Іванчык дэманстравала, што ёсць у яе такія здольнасці спрынтарскія. Ну, цяпер чарга Капышы сябе праявіць. Сісэ. Ідзе наперад Валюк, Гірчыц. Няўдала гуляе, якраз таки аддае на перадачу на Николаенку, но тая прамарудзіла. Тропнікава. Ізноў жа адзначаем, як нізка дзеяння даводзіцца гуляць. Ну, па-іншаму, пэўна, супраць Дынама і нельга. Ну і ў гэтым самым складзе, вось у такім, якім гуляе, на які ўвогуле можа разлічваць, які ёсць Сергей Русецкі, які ёсць ось у зоркі БДУ. Ну і мы таксама будзем казаць пра тое, што зрабілі ўжо аперацыю Вікторыі Герус. У яе тыя самыя крыжы, так, і аднаўляецца яна. Будзем зычыць, канешне ж, Герус здароўя. Ну і пачала трэніравацца нарэшце Аліна Васильева. Але пакуль што вось, ну, не трапляе ў заяўку, пакуль яшчэ рана, як сказаў Сергей Русецкі. Ну і таксама Ганна Завадская чакае таксама аперацыі, таксама не вельмі ў яе ўсё добра са станам здароўя. Ну і за гэтае парушэнне правілаў Павел Грыцук прад'яўляе жоўтую картку Вуланіі Дабдзе. Тут яна сваліла на дзеянне Тропнікавай. Ну і вось так дзве ўжо жоўтыя кіянка і Дабда атрымалі у другім тайме.
Ну і Крыўко, Лабашова, гэта маладыя дзяўчаты, таксама яны яшчэ пакуль не могуць трапляць у склад. Хаця б з-за таго, што ну, за сваёй маладосці, з-за таго, што не вельмі абазнаныя, не вельмі вопытныя футбалісткі. Зноў жа, гэты чэмпіянат для студэнтак стане ну, такім добрым выпрабаваннем, такой лакмусавай паперай. У мінулым сезоне каманда ўпершыню ў сваёй гісторыі засталася без медалёў, ну і цяпер павінна хаця б на трэцяй прыступцы апынуцца. Ну і Анастасія Новікава выходзіць на замену замест Вікторыі Казакевіч. Я казаў, што у гульні супраць Магілёўскага Дняпра там Піліпенка разам з Альховік згулялі толькі ў першым тайме. Не, Піліпенка згуляла не першы тайм, а ўсю сустрэчу, а замяніла якраз такі Папову ў перапынку Казакевіч. Піліпенка 63 хвіліны згуляла, калі быць дакладным. Ну, вось так, сябры. Бакум тут імкнулася, марыла зрабіць перадачу дакладную і ўсё ж такі дапамагчы сваёй камандзе размачыць гэты лік. Ну, не атрымалася зноў жа, і трэба сказаць, што ввогуле мала што ў студэнтак сёння удаецца зрабіць ось належным чынам у атакуючых дзеяннях. Шлапакова мяч пад левай нагой б'е і не трапляе ў створ. Прабіла ну дакладна ў вугал, цэльна. Канечне ж, паўтора ў гэтым нас упэўнівае. Ну і кідалася за мячом Камлюк, расцягвалася яна па газоне. Не ведаю, ці калі б пайшоў мяч у угол, ці здолела б яна да яго дацягнуцца. Ну, момант быў зноў-такі добры у дынамавак. Зараз кіянка. Бакум. Нзана. І Зубко правілы парушае ў чарговы раз. Рамалепе. Папова. Ну, пакуль што вось 2 галы. На гэтым справа скончылася ў другім тайме. Я маю на ўвазе выніковасць мінскага Дынама. Яшчэ адна замена, 4-я ў складзе Дынама. І Вуланія Дабда сваё сёння адгуляла. Юлія Дубін на яе месца, не на яе месца, канешне, я думаю, наўрад ці на яе выходзіць на футбольнае поле, якія гэта змены ў лініі абароны Дынама пацягне. Можа быць, Надзеж Сісэ пяройдзе у цэнтр абароны з апорнай зоны. Так. Ну, ніякіх такіх складаных загадак, канешне, перад намі тут не паўстае. Сісэ, натуральна, у цэнтры абароны цяпер не атрымліваецца ўдар у Рамалепе. Нзана, яшчэ адна спроба прабіць вышэй. Замена команде Зорка БДУ. Поле покидает Диана Бакум, номер 23. Вакуум. В игру вступает Диана Шмаровская. Ось такая замена.
І у нас пауза на вадапой. Кароткая яна будзе, канешне, тут вельмі ўжо зацягваць час сустрэчы Павел Грыцук не дазволіць. Ну, такія правілы, канешне. Крыху узнавілі сілы дзяўчаты, ну і назад у бойку, хаця бойкай, канешне, вось гледзячы на табло, гледзячы на выніковасць каманд, ну, не назваць. Попова будзе мяч уводзіць у гульню. 3 замены правёў Сергей Русецкі. Ну і не ведаю, ці будуць яны яшчэ ім прадпрымацца. Там ужо і выпускаць-то на поле асабліва няма каго. Дзіяна Смалоўская, Ксенія Дубовік, Кацярына Чаюк, ну і Вікторыя Крылова застаюцца ў рэзерве. Нзана ўкідвае на Рамалепе. Балацянова перад ёй. Рамалепе робіць пас на Віту Нікалаенку. Тая знаходзіць Дубень. Шлапакова. Нікалаенка зноў у справе. Ну і перадача ў яе зараз не атрымалася. Ну ці не зразумела сваю партнёрку Анастасія Попова. Я думаю, што хутчэй за ўсё другое. Іванчык. Іванчык апусцілася пасля замены Аліны Шчэрбы на пазіцыю левага абаронцы, звыклую для сябе. Ну і Лілія Жыголка стала дзейнічаць у звязцы з Крысцінай Кіянкай у цэнтры абароны. Іванчык все ж таки такую моладзевую, як кажуць, перадачу зрабіла, але Капыша да мяча паспела. Страчваюць все ж таки студэнткі мяч. Ціхаводава не перагуляла зараз Паліну Гіршыц. Тая робіць перадачу на Тропнікаву. Тропнікава ўжо на Шмароўскую. Ну, той з Сісе, канешне, у барацьбе вельмі цяжка было. Ну і мяч згублены, рэшце-рэшт. Попова. Сябры, подписывайтесь, калі ласка, на сацыяльныя сеткі. Женскі футбол Беларусі ёсць у Інстаграм, у Кантакце, у Тэлеграм. Яны все самыя аператыўныя навіны з жыцця беларускага жаночага футбола там з'яўляюцца, таму абавязкова подписывайтесь, ну і сачыце за нашым айчынным жаночым футболам. Попова. Ідзе яна наперад, у цэнтры з мячом апынулася, ну, Балацянову не прайшла. А Балацянова алаверды вось такое зараз, таксама страта. Валюк. Удар Валюк і 6-0. Цікава, урэшце, хто ж перадачу зрабіў. Пэўна, Крысціна Ціхаводава на яе рахунку гэты пас. Ну і вось цэліла ў далёкі вугал Валюк, ну і трапіла ў яго.
кідалася за мячом Камлюка, гэта ўсё, канешне, безвынікова. 6-0, 73-я хвіліна. Забіла Валюк у Віцебску аднойчы, ну і вось гэта яе другі мяч у Кубку Беларусі у бягучым розыгрышы. Капыша. Не прайшла яна Папову. Ну і што тут у нас? Лежачы гуляе Тропнікава, Мірошніченка назад на Дар'ю Іванчык. Тая шукае кіянку. Падача Шлапакова, Ціхаводава, да. Вельмі блізкім было Дынамо да таго, каб 7-0 лік зрабіць. Вось Ціхаводава, канешне, тут можа сама на сябе толькі наракаць. Ось чаму у адзін дотык ёй тут не удалося засмуціць у 7-ы раз Камлюк. Полина Гирчиц. На Тропникову и хаос мы зараз таки бачым. Ціхаводава Тропникову падштурхнула. Ну і тут брудна гуляе Папова. Трэцяе папярэджанне ад Паўла Грыцука. Менавіта зараз жоўты свет запалены перад Анастасіяй Паповай. Яшчэ раз мы упэўнімся вось на гэтым паўторы, што тут, канешне ж, заслужыла ось менавіта такое пакаранне правы латэраль Дынама. Кіянка. Назад на Камлюк. Чакаюць ужо абедзве каманды, я думаю, заканчэння гульні. Тут ўсё зразумела. Адзінае, што, канешне, вось канчатковы лік нас цікавіць. Можа быць, удасца размачыць Зорцы лік. Ну, а зараз мы бачым, што перавага ў 7 галоў. Паўтараецца у нас лік гульні ў першым коле чэмпіяната. Юлія Дубін забівае на 77-й хвіліне. Ну і перадачу зрабіла Йонзана Фехкалет. Прайшла яна тут без асаблівых перашкод. Злева прастрэліла, ну і Дубень у адзін дотык. 7-0. Да, вопыт той же Аліны Васильевай, я думаю, быў бы зараз вельмі да месца Зорцы БДУ. Ну, пакуль што яна не гуляе. Ну і, дарэчы, вучыцца на трэнерскую катэгорыю. Вось зараз катэгорыю С, калі быць дакладным, у бліжэйшы час папоўніць на склад трэнерскіх кадраў у жаночым футболе. Ну, таксама, я думаю, будзе з гэтага плён і здолее на сябе праявіць ўжо як трэнер Аліна Васильева. Шмат таксама яна пагуляла ў складзе нацыянальнай зборнай нашай краіны у свой час. Жыголка памыляецца, Дубень робіць перахоп, Рамалеппе, Шлапакова. Ну і Шлапакова тут прыняла мяч не вельмі, канешне, удала. Камлюк, Іванчык. У адзін дотык гуляе з Тропнікавай Капыша, але Нікалаенка была пільная. Зноў Нікалаенка, Шлапакова.
у цэнтры аказалася з мячом Папова. Назад гуляе на Надзеж Сісе. Яна ў ролі цэнтральнага абаронцы, нагадаю, дзейнічае. Нікалаенка. Рамалепе. Штурхае Рамалепе зараз Жыголка, але гульня працягваецца. Шлапакова шукае ў цэнтры Папову. Ну, вось такія вось перасоўванні дзяўчат, такія вось задумкі. Это, конечно, ну, таксама варта на гэта звяртаць увагу. Такія вось эксперыменты са змяшчэннем Паповай у цэнтр, ну і ўжо на яе месца пераходзіць Віта Нікалаенка. Яшчэ адна замена ў складзе студэнтак. Ліяна Мірошніченка, капітан каманды, сваё адгуляла, ну і перадае яна капітанскую нашыўку Дзяне Тропнікавай. Ну а замест Мірошнічэнкі выходзіць пад 10-м нумарам Ксенія Дубовік, футбалістка 2002 года нараджэння. Чацвёртая замена ў складзе каманды Сергея Русецкага. Камлюк гуляе на Жыголку. Праз цэнтр вельмі рызыкавала зараз Жыголка, амаль што перахапіла гэтую перадачу Шлапакова. Кіянка назад на Камлюк. Ну і Камлюк, згадзіцеся, таксама рызыкавала. Нікалаенка гуляе добра на апярэджанне. Рамалепе. Ціхаводава. Ціхаводава з мячом у штрафной. Б'е, але па пазіцыі Камлюк. 81-я хвіліна. Не так шмат у нас застаецца часу да заканчэння гульні. Жыголка. Ну і мяч сыходзіць за межы поля. Шмароўская трапляе ў Нзану. Пераходзіць мяч да гасцей. Гірчыц, Балацянава. Чаму зараз гульня спыненая? Таму што Гірчыц няправільна мяч уводзіць з аўта. Ось такая хіба дзіўная. Ну, што толькі ў футболе не здараецца. Нзана на Новікаву. Ну і Мунцяну, канешне, сёння рэдка ў гульню ўступіла, но мы памятаем момант, калі яна там мяч з рук выпусціла, і добра ўсё там закончылася для яе. А так, в прынцыпе, асаблівай працы і не было. І не асаблівай таксама не было. Падказвае зараз Юры Малеев Шлапаковай, што ў сярэдзіну трэба адысці з фланга свайго для колькаснай перавагі Шлапаковай. Тая і робіць, што і раіць галоўны трэнер. Нікалаенка. Мяч сыходзіць за межы поля. Новікава. Учора, дарэчы, піцерскі «Зеніт» дома быў мацнейшы за Ростов. Ну і мы адзначым, што Анастасія Шупо, наша паўабаронца, ось адкрыла лік у той сустрэчы. Яны распачыналі, як і амаль што заўсёды, з Юліяй Слесарчык гульню са стартавых хвілін. Ну і зноў жа ідзе адным з лідараў расійскай суперлігі. Піцерскі клуб. Будзем, канешне ж, зычыць нашым дзяўчатам усялякіх поспехаў.
Першая зараз на мячы была Вольга Капыша, але пас у нікуды. Дынамаўкі кантралююць мяч. Парушаны правілы зараз былі Ліліяй Жыголкай. Ну і галоўны трэнер Зоркі БДУ просіць яшчэ паузу для замены. Выйдзе на поле замест Міраславы Зубко зараз Кацярына Чаюк, тая самая футбалістка, якая забіла 1 гол у браму зборнай Гомельскай вобласці. Пятая замена Сергея Русецкага. Удар, ну і спраўляецца, бачым мы зараз з ім так, ну, дастаткова упэўнена, з-пад папярэчыны абедзвюма рукамі дастае мяч Кацярына Камлюк. Ну а прабівала Нзана. Яна ўжо ў нас сёння двойчы вызначылася. Ну і хацела зайсці на хітрык, чаму бы не. Ну і зараз бачым мы у дзеянні ўжо здольнасці Сергея Русецкага. Ён мяч таму спыніў у сваёй тэхнічнай зоне. Сісэ. Ну, вось інтрыга яшчэ адна. Казаў я якраз такі у мінулы раз, калі пра гэта, то Дынама забіла. Што ў нас зараз будзе? Ці Дынама вызначыцца, ці ўсё ж такі можа Зорка здолее забіць гэты адзіны мяч. І ўсё ж такі ось хтосьці з футбалістак Зоркі далучыцца да прышэсу Муабор, якая ось адзіная футбалістка, якая ось засмуціла ў чэмпіянаце Дынама. Ну, адпаведна, гэта ўжо іншы турнір, это Кубак Беларусі, але тым не менш. Мунцяну, рэдкі выпадак, калі мы бачым малдаўскага галкіпера з мячом. Сісэ. Шлапакова. Змяшчаецца она зноў ж такі ў цэнтр, робіць забеганне Папова, Шлапакова ідзе наперад. Ну і што гэта, перадача была ці пас? Мяркуйце самі сябры. Ну, Нікалаенка, Новікава. Кідаецца перад Нікалаенкай Чаюк. І зноў жа гэта кажа нам пра нявопытнасць футбалісткі. Ось так дзейнічаць, ну, не трэба. Рамалепе. Назад на Новікаву. Шлапакова. Закід у штрафную пляцоўку. Першы на мячы Брамнік. Кіянка. Ну і чаму зараз Чаюк не пайшла прымаць гэтую перадачу? Ну, гэта добрае пытанне. Ну, гэта ёсць вопыт футбалістак, маладых футбалістак. Чаюк таксама, як і Дубовік, 2002 года нараджэння. Ну і гэта змена, якая расце у футбольнай школе Арцар БДУ. Зноў жа час няўмольны, і такія футбалісткі вопытныя, як Дзіяна Тропнікава, як Ільяна Мершніченка, ну ўжо, я думаю, думаюць пра завяршэнне сваіх актыўных кар'ер. Ну, што датычыцца Тропнікава, яна ўжо даўно працуе трэнерам у мужчынскім футболе. Ўжо была яна ў структуры і мінскага Дынама, і маскоўскага Дынама. Таму, ну, для яе гэта звычайная справа ось сумяшчаць трэнерскую кар'еру з спартыўнай, з футбольнай. Дубень знаходзіць яна гэтай вертыкальнай перадачай Шлапакову, але выдатна гуляе зараз Лілія Жыголка. Добра яна заменила, канешне ж, Аліну Шчэрбу.
Вуглавы па мячы не трапіла зараз Капыша. Што цяпер таксама няўдалая гульня ад 8-га нумара Зоркі. І Іванчык наперад адпраўляе мяч. Там Чаюк. І атака, ці спроба, намер атакі тут захлынуўся вельмі хутка. 89 хвілін ужо каманды правялі на футбольным полі. Было шмат пауз для замен. Я думаю, што, можа быць, хвіліны 2. Тут ужо все зразумела з вынікам. Так, буйная перамога Дынамо БТУФК, таму я не думаю, што ось будзе прынцыповасць праяўляць Павел Грыцук, і шмат кампенсаваць да асноўнага часу гэтай сустрэчы. 7-0. Ольховік, Піліпенка, двойчы Ndзана, Ліннік, Валюк і Дубень. Ось гэта ўсе тыя футбалісткі, чэмпіёны нашай краіны, якія сёння забівалі. Перарывае гэтую перадачу Новікавай Іванчык. Мяч ўсё ж такі застаецца за дынамаўкамі. Пас наперад ад Шлапаковай на Рамалепе. Правілы не парушае кіянка і будзе вуглавы ўсё ж такі. Вуглавых сёння мы шмат бачылі, і там з вуглавога можна было і вызначацца ў першым тайме. Ліннік. 2 мінуты каманды, 1 хвіліну, даруйце, каманды правядуць яшчэ на футбольным полі. І я думаю, што пасля гэтага вуглавога мы з вамі ўжо, сябры, пэўна, будзем развітвацца. Шлапакова на Нікалаенку. Апошняя спроба, ужо дакладна апошняя, ад Дынама правесці 8-й гол. Пас наперад ад Дубень. Папова не рэагуе. Жыголка. І ўсё, на гэтым, сябры. 7-0. Віншуем Дынама з выхадам у фінал Кубка Беларусі. 7 жніўня гэтая каманда згуляе за тытул з футбольным клубам Мінск. Для вас працаваў Андрэй Ільеня. Усяго добрага. Пачуемся на беларускім футболе. Беражыце сябе, сябры. Поздравляем нашу команду с выходом в следующий раунд Кубка Беларуси. Ну а следующий домашний матч 14